Ахвалёны Езус Христус і святы Юзаф, яго апякун на зямлі, а таксама ўсе анёлы, прысутныя ў небе. Вітаю цябе, узлюблены мой святы Юзэфе. Сёння я сустракаю цябе ў іспанскай мясцовасці пад назвай Кадыкс. Захапленнем напаўняе мяне твая постаць на палатне пад назвай Сан-Хосе і Эль-Ніньо, гэта значыць святы Юзаф з дзіцяткам. Абраз гэты намаляваны ў 17 стагоддзі Францішкам Осоріо, сучасна захоўваецца ў музеі выяўленчых мастацтваў у Кадыксе. На гэтай выяве я бачу цябе, святы Юзэфе, разам з дарастаючым Езусам, якога ты трымаеш за руку. Ты, святы Юзэфе, апрануты цёмную туніку і плашч. У руцэ трымаеш посах, завершаны зверху кветкамі белых лілій. Калі гляджу на гэты абраз, бачу, святы Юзэфе, тваю нахіленую над Езусам постаць, бо прыслухоўваешся ты вельмі уважліва да таго, што кажа табе твой сын, Христус. Езус, якога ты, святы Юзэфе, трымаеш за руку, апрануты ў сукенку чырвонага колеру. Твой сын узносіць свае вочы да цябе, святы Юзэфе, і ўглядаецца ў цябе з любоўю і радасным выразам твару. Высока над Езусам, аднак на адным узроўні з тваёй галавой, святы Юзэфе, я бачу на гэтым палатне 4 анёлаў, а паміж імі з воблакаў на сына твайго, Езуса Хрыста, зыходзіць Дух Святы у постаці белага голуба. Святы Юзэфе, клапатлівы абаронца Хрыста, маліся за нас.